Мазыр – перліна білоруського Полісся. Город з багатою історією, незвичайною природою і особливою архітектурою. Тут не характерний для Полісся узгористий краєвід. У многім гэтыя чыннікі і паўплывалі на характар мазырану. Гэта надзвычай цярплівыя, працавітыя і гасцінныя людзі. У Мазыра вялікі эканамічны патэнцыял. Тут працуе мазырскі нафтаперапрацоўчы завод, на якім у вялікай ступені трымаецца беларуская эканоміка. Тут круцяцца мільёны даляраў, толькі вось да людзей яны не трапляюць. Адна паліклініка на раён, адпаведна, вялікія чэргі. Праехаць на машыне немагчыма, дарогі разбітыя, а людзі жывуць без ацяплення ў бараках 50-х гадоў. У красавіку 2010 году я, будучы салдатам тэрміновай службы, балятаваўся ў Мазырскі раённы савет. Мае сябры сабралі подпісы, маю падтрымку. Так я стаў кандыдатам. Галоўнымі пунктамі маёй праграмы былі адрамантаваць дарогі, вярнуць Мазыру статус чарнобыльскай зоны з адпаведнымі льготамі і ўсталяваць кантроль за гарадскім бюджэтам. Станцыя Мазыр, мікрараён, дзе я балятаваўся, традыцыйна лічыўся найгоршым у горадзе. Тут няма ні інфраструктуры, ні нармальнай працы. Мы правялі фантастычную кампанію, якая мела розгалас. Збіралі подпісы ў выканкам, ладзілі мітынгі. Людзі адчулі, што іх праблемы за іх ніхто не вырашыць. Чыноўнікі спалохаліся, напісалі мне ці тут 12%, ці 14%, але я ведаю, што я перамог. Перамога мая не ў тым, атрымаў я пасаду ці не, а ў тым, што ў горадзе пачаліся перамены, пачалі рэальна рамантаваць дарогі. Вось як выглядае Мазыр сёння. Памянялі асфальт, зрабілі ходнікі, бардзюры, адрамантавалі прыпынкі грамадскага транспарту. Станцыю Мазыр сёння не пазнаць. Многія з маіх былых выбарнікаў перакананыя, што гэта я стаў дэпутатам. Яно і ясна. Афіцыйны праўладны дэпутат сюды ні разу не завітаў і не пацікавіўся лёсам свайго раёна. А пра красавіцкую выбарчую кампанію нагадваюць толькі рэшткі плякатаў і ўлётак на дошках аб'яваў і сценах дамоў. Тая выбарчая кампанія не мела б ніякага поспеху, каб не мясцовая моладзь, не падлеткі, якія цягам тыдняў з двух разам са мной распаўсюджвалі плякаты, ўлёткі, налепкі, газеты. Сделали дороги, благодаря вам. Вот. Много чего здесь сделали. Здесь начали делать всякие красивые игрушки. Вот. Здесь сделали вот это вот озеро, красиво обложили камнями. Вот. Много чего здесь красиво сделали. Пальмочку поставили, с бутылок сделали. Вот. Там еще деревянную тоже красоту сделали. И везде дороги ложат, дороги, бордюры, все делают. У нас были дороги с ямками. Вот. А потом ты пришел, депутаты начал добиваться и поменял все это. Что, Дима, расскажи, что изменилось? Что? Много чего. Дороги изменились. Люди начали друг другу доверять больше. А то эти бывшие, которые правили тоже это, станция тут, так они ничего не делали. Прорвало трубу. Недели две пройдет, тогда сделают. Колонка сломалась. Три недели пройдет, тогда сделают. А так дороги нормально, все сделали, все нормально. Чтоб не ты, фиг, чтобы сделали. Я щиро полюбил этот город. Он стал для меня родным, и я раз на месяц, раз на два с великим задоволением сюда приезжаю.